Я лічу, перед тим, як розмовляти про способи і методи супрацьстояння з системою, яка, як ми бачимо, поки що триває і відчуває себе доволі стабільною і безпечною, треба зрозуміти, з ким і з чим ми маємо чинення. Бо тільки коли ми зрозуміємо ворога досконало, як він працює, як він функціонує, це не один чоловік, це ціла система, то ми можемо в певному сенсі підбирати механізми супрацьстояння і окреслювати форми і методи такого супрацьстояння, як і так само спробувати прогнозувати, що буде по винику такого супрацьстояння. Звісно, в умовах той системи, яка сьогодні створилася у Білорусі, такі методи боротьби, супрацьстояння, виживання, відродження сформувати, випрацювати доволі тяжко. Так ось, перше питання, з чим ми маємо до чинення? На мою думку, після кризису 2020 року, і з цим амаль усі на сьогоднішній день білоруські незалежні аналітики і політологи погоджаються. Так ось, після кризису 2020 року, системного кризису, електорального кризису, можна навіть так сказати, електоральної революції в Білорусі, система вельми хутко еволюціонувала від авторитарної системи, м'якого авторитаризму, часом можна його було окреслити як неоавторитарний режим, неоавторитарна система. Режим Лукашенка еволюціонував у форму, яку можна назвати як неототалітарну. Можна по-разному оценивать, чим є тоталітаризм, я в це вже не буду виходити, це теорія. Шмат хто з нас народився, шмат хто з нас навіть і вирос у системі тоталітарної, яким був Совєтський Союз. У свій час, звісно, без такої форми, як сталінізм. Так ось, сьогоднішня система, яка створилася у Білорусі, вона пригадує шмат у чим форми тоталітарного режиму, хоча, звісно, не такого узровню, такого кшталту, яким була система при Сталіні, чи система при Гітлері тим же самим. На чим основно ґрунтується цей неототалітаризм у порівнянні, наприклад, з авторитаризмом, який існував у Білорусі до 2020 року? Ну, перш за все, звісно, тим, що сьогоднішня система при Лукашенко вже не ґрунтується на внутрішній легітимізації і на електоральній підтримці, яка існувала у тим чи іншому форматі до 2020 року. Зрозуміло, що у Білорусі ніколи не було демократичних виборів, і можна там довго сперечатися відносно того, скільки ж процентів, відсотків підтримував Лукашенко на протягу всіх років. Ну, можливо, такий сталий електорат складав Лукашенко біля 40%, потім під час електоральної кампанії цей відсоток мог виростати у тим ліку з причини того, що завжди альтернатива для більшості білоруських громадян не виглядала такою привабливою. Тим не менше, коли ми пригадаємо 2006 рік, 2010 рік, завжди виникали на підставі фальсифікації виборів протести, не такі буйні, як у 2020 році, але вони виникали. Тим не менше, Лукашенко все ж таки вдавалося заховати електоральну підтримку і, саме головне, заховати внутрішню інтегральність системи. Бо ніколи кризиси політичні, електоральні 6-го чи 10-го року, вони не приводили до дисбалансу внутрі системи. Коли люди, які функціонували у силовому апараті, у бюрократичному апараті, переходили умовно на бок народу. І вони завжди залишалися внутрі системи, і система функціонувала доволі справно. Гэтага не адбылося, і кризис системи так само наступив у 2020 році після електорального кризису, що привело к доволі серйозним змінам внутрі структури. Перш за все, звісно, до того, що система перестала базуватися і функціонувати на основі електоральної внутрішньої підтримки. Так званий контракт електоральний був розірваний.
Лукашенко вельмі добра разумее, што беларусы не падтрымліваюць, прынамсі, у тым выглядзе, у якім існуе сённяшняя сістэма, яго персанальна і тую сістэму. І таму быў запушчаны зусім іншы механізм, хаця гэты механізм таксама існаваў усе гэтыя гады, але ён быў запушчаны на масавым узроўні, на сістэмным узроўні, гэта рэпрэсіі. І ў параўнанні з 6-м, і ў параўнанні з 10-м годам, нават з 2001 годам, гэтыя рэпрэсіі сталі насіць масавы характар. Не масавы характар, як мы прывыклі уяўляць сабе сталінскія рэпрэсіі, калі мільёны забіваюцца, так, без суда, без следства, ці з фармальным следствам, але рэпрэсіі адрозніваюцца масавым характарам з прычыны таго, што даволі вялікая колькасць людзей закранутая рознымі метадамі палітычнага ціску рэпрэсіўнага, ад фізычнага зняволення, арышты і выкіданне з краіны, да псіхалагічнага, увесь час размовы, праслухоўванне, прыходы участковых. Таму рэпрэсіі носяць сістэмны характар, яны не бесперапынна функцыянуюць. Нават калі ў 6-10 годзе была хваля рэпрэсій, яна не датычыла ўсяго грамадства, толькі апазіцыйнай часткі, і не мелі працяглага характару. Яны амаль праз паўгады спыніліся. А на сённяшні момант рэпрэсіі сталі асноўным метадам выжывання рэжыму. Яны носяць проста разнастайны характар і закранаюць не толькі грамадства, але закранаюць таксама саму сістэму, то бок адбываюцца ўнутраныя чысткі тых людзей, якія выявіліся нелаяльнымі з прычыны таго, што ў 20-м годзе часткова нават функцыянеры той жа сістэмы, якія падтрымлівалі яе, функцыянавалі ў ёй працяглы час, яны адмовіліся далей удзельнічаць у працэсе функцыянавання гэтай сістэмы, бо яна набыла абсалютна непрымальнай для большасці характар. Так вось сістэма рэпрэсіі, яна закранае таксама апараты бюрократычны і сілавы. Вельмі шмат сілавікоў арыштавана было, пазбаўлена свабоды, пазбаўлена рэгаліяў, вымушана была выехаць, хтосьці самастойна выехаў, хтосьці, застаючыся ў краіне, зараз не можа знайсці працу. То бок мы бачым, што акрамя вось таких сістэмных рэпрэсій дачынення да актыўнага часткі грамадства адбываецца знішчэнне нелаяльнай часткі бюрократычнага і сілавога апарата, у тым ліку пры дапамозе подпісаў, якія збіраліся ў 20-м годзе. Это першы момант, калі мы кажам пра рэпрэсіі. Другі момант – фізычны аспект рэпрэсій. Калі мы параўнаем рэпрэсіі пры нацысцкім рэжыме ці пры сталінскім рэжыме, гэтыя рэпрэсіі тычыліся вынішчэння ввогуле і апазіцыі, і той часткі нелаяльнага да рэжыму грамадства фізычна. То бок гэта фізічнае вынішчэнне людзей. У нас таксама адбываецца фізычнае вынішчэнне людзей. Гэта не забойства на масавым узроўні, а стварэнне умоваў, пры якіх беларусы вымушаны пакідаць краіну. Па сутнасці, на сённяшні дзень вось гэты працэс ліквідацыі пасіянарыяў у Беларусі набыў масавы характар. За апошнія гады выехала каля ад 150 до 200 тысяч чалавек з Беларусі. Гэта масавыя рэпрэсіі проста. Гэта не дэпартацыі, канешне, не перавоз вагонамі ў Сібір. Гэта проста вымушаная міграцыя, якая замяшчае рэпрэсіі, бо гэта, першае, зменшае ўнутраную напружанасць. Бо калі б гэты клас пасіянарыяў у Беларусі заставаўся, іх немагчыма ўсіх там арыштаваць, так былі бы там кропкавыя рэпрэсіі. Але гэта ўвесь час бы трымала сістэму напружанасці. І любы момант, любы крызіс мог бы справакаваць выйку. Зараз гэтыя пасіянары вымываюцца, яны працягваюцца вымывацца. Такім чынам, праз вымушэнне да іміграцыі вырашаецца пытанне ўнутранай кансалідацыі сістэмы. Это такая таксама дадатковая частка рэпрэсій. Наступны элемент – гэта намаганні, не тое, што не намаганні, гэта ўжо сталася, гэта фактычная ліквідацыя любой аўтаноміі палітычнай, сацыяльнай, культурнай унутры беларускага грамадства. Тое, што характэрна для тоталітарных рэжымаў, вынішчэння ідэалагічнай альтэрнатывы.
Калі до 2020 года у нас все ж таки в Украине існувала разнастайнасць думак, меркаванняў, былі розныя групы, ініцыятывы, тысячы грамадскіх арганізацый, адукацыйных арганізацый, універсітэты прыватныя, школы прыватныя, дзіцячыя садочкі, дзе не было ідэалагізацыі моцнай. Зараз гэта ўсё вынішчана. Больш за 1000 арганізацый, якія займаліся культурніцкай дзейнасцю. Перш за ўсё я кажу пра нацыянальныя арганізацыі. Адукацыйнай, яны былі абвешчаны экстрэмісцкімі, зачынены. Нават вельмі важны элемент, да 2020 года ў Беларусі было зарэгістравана 15 партый палітычных партый. З іх 7 апазіцыйных партый былі афіцыйна зарэгістраваныя і ажыццяўлялі сваю дзейнасць. Удзельнічалі ў выбарах як партыі, кандыдаты ад гэтых партый нават на прэзідэнцтва высоўваліся, можна і гаварыць праўду прыгадаць, як рух быў зарэгістраваны не партыя, як рух, і Тацяна Караткевіч удзельнічала ў выбарах прэзідэнцкіх. Гэтыя ўсе партыі на сённяшні дзень ліквідаваны фізічна і, па сутнасці, прыраўнены к экстрэмісцкім ці тэрарыстычным арганізацыям, як у свой час гэта было ў Савецкім Саюзе. Па сутнасці стварылася ідэалагічная інфармацыйная манаполія. Канечне, увесці яе ва ўмовах сённяшніх тэхналогій, інтэрнэту вельмі цяжка, ўсё роўна доступ да інфармацыі ёсць, але ў сэнсе інстытуцыянальным, па сутнасці, у нас вынішчана ўся прастора для актыўнасці аўтаноміі грамадства. Каб не зацягваць пра ўсе характарыстыкі, я зараз за хвілінку перайду, і што нам рабіць у такіх умовах. Але перад гэтым трэба таксама яшчэ дадаць адну рэч. Усё тое, што адбываецца ў Беларусі на сённяшні дзень, ускладняецца праз вайну і праз тое, што Беларусь яшчэ знаходзіцца пад прэсінгам Расіі. Фактычна можна казаць пра палітычную, стратэгічную, геапалітычную акупацыю краіны, і пры рэсурсах, якія мае Расія, Лукашенко, канешне, яшчэ і працягвае узмацняць сваю сістэму. І такім чынам Беларусь стала не толькі такім сама ў сабе рэжымам зачыненым, тоталітарным, неототалітарным, як Карэя, а стала паўночная, а стала элементам вялікай тоталітарнай прасторы, на якую, на нашу прастору, тую такую лакальную, вельмі моцна адбіваецца яшчэ і тая сістэма тоталітарнага ўздзеяння, якая сфарміравалася ў Расіі, антыукраінскасць, антызаходняя, немагчымасць манёвру. Ну і таксама ідэалагізацыя даволі моцная расійскага свету на ўсіх узроўнях. Школа, войска, вось апошнім часам дзесьці ў Гарадзенскай вобласці, так, там гэтыя часткі вайсковыя ўжо маршыравалі пад расійскім імперскім трыкалорам. Так. Ідэалагізацыя ўнутры вайсковых структур, расійская ідэалагізацыя, я не кажу там пра лукашынскую, менавіта расійская. Все гэта, канешне, даволі цяжка ўплывае на сітуацыю ўнутры Беларусі. Такі падвойны ціск. Хаця апошнімі месяцамі там афіцыйная сістэма намагаецца з ярымі прапагандыстамі, рускамірцамі змагацца, такімі як Бондарева. Але это маргінальныя з'явы, калі мы кажам пра сістэмны ўплыў, тут, канешне, магчымасці Лукашенка супрацьстаяць ніякіх няма, яшчэ гэта агульнае тэлебачанне саюзнай дзяржавы і гэтак далей. То бок вось лакальная тоталітарная прастора і яшчэ вось такая глобальная як Расія. Што нам у гэтай сітуацыі рабіць? Гэта самая, напэўна, цяжкая частка выпрацоўкі механізму барацьбы з тоталітарнымі сістэмамі. Іх няма, па сутнасці, на жаль, бо сістэма не функцыянуе на падставе нейкіх інтарэсаў краіны ці на нейкіх інтарэсаў грамадства, яно вынішчае ўсё тое, што загражае стабільнасці персанальнай улады, стабільнасці гэтай сістэмы. Вынішчае ўсё, не клапоцячыся пра тое, пра перспектывы і гэтак далей. Але тым не менш мы ёсць, нас не знішчылі фізычна. І мы можам функцыянаваць за мяжой у Беларусі. Тут трэба размежаваць, канешне. Перш за ўсё, калі мы кажам пра тых людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, асноўнай задачай з'яўляецца якраз такі выжыванне, то бок магчыма фарміраванне нейкіх ініцыятываў абсалютна падпольных, неактыўных, бо любая актыўнасць адразу сустракаецца з рэпрэсіямі і вынішчэннямі. То бок асноўная задача зберагчы ўсіх тых, хто яшчэ застаўся ў Беларусі, каб яны не наражаліся на непатрэбную рызыку.
любое дзеянне павінна ўнутры Беларусі быць узважанае, бо гэта золата, тое, што яшчэ залаты запас, які застаўся ў Беларусі. І оно павінна быць узважана, бо калі пачнуцца перамены, можна абапірацца, і трэба будзе абапірацца толькі на тых, хто знаходзіцца ў Беларусі, хто яшчэ не выехаў. І таму той пласт, які колькасна ён застаўся, вельмі цяжка сказаць, але яго вельмі важна зберагчы, бо раптоўна, калі нешта здарыцца ў Расіі, ці пасыпецца там рэжым, ці пасыпецца рэжым у Беларусі, першымі, хто будуць нешта рабіць, будуць тыя людзі, якія засталіся ў Беларусі. Вось менавіта іх трэба зберагчы. Трэба, каб яны выжылі да моманту, калі не наступяць змены. Прызываць іх зараз на нейкія актыўныя дзеянні, на нейкія там акцыі, гэта самагубства для тых людзей, асабліва калі хтосьці прызывае іх, знаходзячыся тут. Нельга гэтага рабіць. Калі ёсць людзі, якія гатовы рызыкаваць персанальна, яны могуць гэта рабіць, але знову узважыўшы, якія гэта могуць быць наступствы. Як мы ведаем, наступствы закранаюць усю сям'ю. То бок вырызаецца пад корань усё, вымушаюць людзей выязджаць цэлымі сем'ямі. Гэта вельмі небяспечна. Таму я лічу, што на сённяшні момант ва ўмовах такой сістэмы вельмі важна, каб гэты патэнцыял быў закансерваваны, але развіваўся. Патрэбны кантакты, патрэбны абмен інфармацыі, што адбываецца ў сістэме, патрэбны ідэалагічны сабатаж, але фізычна гэтыя людзі павінны захавацца. І асноўная адказнасць за адраджэнне ідэйнае, палітычнае, інтэлектуальнае на сённяшні момант кладзецца на тых, хто знаходзіцца за мяжой. А тут, я лічу, сабраўся колер нацыі за мяжой у розных краінах. Вось гэтае дзеянне неабходна дзеля таго, каб захаваць ідэалагічны, палітычны патэнцыял. Магчыма, падрыхтаваць кадравы патэнцыял, калі яго будзе не хапаць унутры Беларусі. І вось тут асноўная задача, канешне, ідэалагічная кансалідацыя, развіццё ідэй адраджэння, нацыянальнага адраджэння, ну і падрыхтаванне нейкай мапы дарожнай, нейкай канкрэтнай дарожнай мапы на рэформы. Яны могуць падрыхтоўвацца ўнутры Беларусі, бо там могуць узнікаць суполкі, якія будуць думаць пра тое, як рэфармаваць. Ну, так ці інакш патрэбна вось такая актыўнасць сярод розных груп палітычных, нават не абавязкова там заклікаць гэта на сённяшні дзень, магчыма, да нейкай еднасці, адзінства, да нейкай там агульнагрупавой кансалідацыі. Гэта адбудзецца, калі пачнуцца нейкія працэсы па пераменам. Зараз важна, каб розныя палітычныя групы, ініцыятывы стваралі ўласны свой патэнцыял, праводзілі такія іншыя мерапрыемствы. Але галоўнае, каб нацыянальная ідэя развівалася, каб актыўнасць інтэлектуальная, палітычная таксама развівалася і назапашчвалася. І потым у момант, калі адбудуцца перамены, гэта ўсё магло спрацаваць адзіным фронтам. Калі ўжо казаць, часу няма на перспектывы перамен, як яны адбудуцца, гэтыя перамены, якія мадэлі гэтых пераменаў могуць быць, і сцэнарыі, я думаю, што мы можам паразмаўляць ужо падчас такой больш шырокай дыскусіі. А на гэтым я завершваю свой выступ. Дзякую.